Магілёў ад другой паловы 16 стагоддзя быў другім па велічыні горадам краіны пасля Вільні. Магілёўскія абарончыя збудаванні новага часу у 16-17 стагоддзях істотна адрозніваліся ад гарадоў на захадзе Беларусі. Найперш, яны былі нашмат магутнейшымі і прыкрывалі не толькі цэнтральную частку места, так званы стары горад, але практычна ўсе галоўныя гарадскія пасады. Магілёў, горад з унікальнай гісторыяй, у другой палове 16 стагоддзя стаў другім па велічыні ў вялікім княстве літоўскім. А на ўсходзе Беларусі, пасля таго, як маскавіты захапілі Смаленск і разарылі Полацак, увогуле не меў сабе роўных. Уласна кажучы, Магілёў і разбагацеў на гандлі з усходнім суседам, у тым ліку праз транзіт маскоўскай пушніны ў Европу. Горад пастаянна багацеў, развіваўся, павялічыў сваю тэрыторыю і быў гатовы нарошчваць пастаўкі сваіх еўрапейскіх тавараў у Маскву замест каштоўнай сыравіны і пушніны. Але Магілёў сутыкнуўся з вялікай праблемай, бо Масква не толькі хацела з ім гандляваць, яна хацела зрабіць горад сваім ці, папросту кажучы, захапіць. Калі не зусім захапіць, то хоць бы прабаваць, папаліць, пабурыць і панішчыць. Навошта Масква хадзіла вайной на свайго гандлёвага партнёра? Адкуль такая супярэчнасць паміж гандлем і вайной? Урэшце, як Магілёў сабе даваў з гэтым рады на працягу некалькіх стагоддзяў? Пагаворым пра ўсё ў Магілёве ў мясцінах, звязаных з магілёўскай абаронай. З археалагічных раскопак вядома, што ўмацаванае паселішча на замкавай гары ў Магілёве існавала ўжо ў 11-12 стагоддзях. Гандлёва-рамесны асяродак, хоць невялікі, усё ж мусіў мець абарончыя ўмацаванні, бо размясціўся на беразе Дняпра, буйной ракі і вялікай еўрапейскай дарозе. Да буйнога абарончага будаўніцтва справа дайшла ў 16 стагоддзі, калі для горада выявілася галоўная небяспека ад блізкай маскоўскай дзяржавы. Як запісана ў Баркулабаўскай хроніцы, лета 1526-го большы замак зароблен і прынята многа гары магілы, на которой цяпер замак Магілёў стаіць. Па горцы магіле названы Магілёў. Горад спалілі маскавіты падчас інфлянскай вайны, потым казакі северына-налівайкі. І ў пачатку 17 стагоддзя каралеўскі інжынер-фартыфікатар склаў план новых умацаванняў. І да 30-х гадоў 17 стагоддзя горад ужо меў 3 магутныя лініі абароны. Першая – замак ці верхні горад, другая лінія вакол старога горада з 4 брамамі і трэцяя – палявы, дальні ці кругавы вал з большым 10 брамамі. Пастаянна ўмацоўваўся замак, у самых небяспечных месцах ягоныя дубовыя сцены мелі таўшчыню ў 2-3 бервяны, і тагачасная артылерыя ім была не страшная. Грунтоўная прадуманая сістэма абароны паводле найноўшай еўрапейскай навукі фартыфікацыі з равамі, валамі, бастыёнамі, падземнымі хадамі, схаванымі арсеналамі ратавала горад перад пастаяннымі маскоўскімі нападамі. Праўда, падчас жахлівай 13-гадовай вайны 1664-1667 гадоў Магілёў паддаўся маскоўскаму цару, але ненадоўга. У 1661 годзе гараджане ўзнялі паўстанне і выбілі ўвесь маскоўскі гарнізон. Пазней, падчас паўночнай вайны, у 1708 годзе расейцы, ужо нібыта саюзнікі, цалкам выпалілі горад, адступаючы перад шведамі. Калі ж Магілёў па першаму падзелу Рэчы Паспалітай у 1773 годзе трапіў у Расею, то ягоныя ўмацаванні сталі непатрэбнымі. Яны занепадалі і патроху знішчаліся. Развальваліся брамы, раўняліся валы. Да пачатку 20-го стагоддзя ад некалі магутнай магілёўскай абароны засталіся адно фрагменты насыпаў і равоў ды згадкі ў гарадской тапаніміі.
Па слядах магілёўскага замка, магілёўскіх умацаванняў нас правядзе краязнавец Олег Дячкоў, прафесійны экскурсавод. Олег, Магілёў меў 3 лініі ўмацавання ў 17 стагоддзі, але ўсё пачыналася адсюль, і тут было галоўнае ўмацаванне. Калі з'явіўся гэты замак? Сапраўды, з часу Велікняства Літоўскага, 16, 17, 18 стагоддзя, Магілёў самы заможны горад на тэрыторыі Беларусі, было 3 лініі ўмацавання. Але гісторыя пачынаецца адсюль, з замкавай гары, з магілы льва, дзе па легендзе у нас пахаваны разбойнік Машэка, наш самы легендарны магілёвец. Археологи кажут, что уже в 10-11 стагоддзе вот тут было сталое поселище, были драўляныя умацаванні, так что можно сказать, что уже в ту эпоху, 10-11 стагоддзе, вот тут наш был маленький старажытны город Магілёў. І адсюль он пачынаўся? Так, замкавая гара при супадзенні вось пры сліянні двух рэк Дубравенкі і ракі Дняпро. Вельмі зручна было будаваць умацаванні. А вось гэты магутны замак магілёўскі, который вытрымліваў атакі маскоўцаў, калі ён быў пастаўлены? Спачатку маленькі быў замак, апісання якога падрабязна не засталося, але вось, напрыклад, наш магілёўскі замак в 1407 годзе наведвае вялікі князь літоўскі рускі жамойскі Вітаўт Вялікі. Да? А ўжо вялікі замак будуецца в 1526 годзе, якога засталося падрабязнае апісанне, які вельмі добра апісаны ў кнігі нашага земляка Міхася Ткачова, вядомага беларускага грамадскага, палітычнага дзеяча, гісторыка, археолога, «Замкі людзі, замкі Беларусі». Это быў драўляны замак. Так, сапраўды, замак быў драўляны, але ён быў атынкаваны і пабелены. Таму звонку здавалася, што ён мураваны. І схілы да замка былі таксама абмазаны глінай і апалены да цэглападобнага стану. І вось, дзе мы зараз ідзём, это вот это замчышча, і это схілы, только все, што ад яго засталося. Вось, сапраўды, мы з вами знаходзімся на магіле льва, на замкавай гары. І збольшага замкавая гара захавалася. Правда, в 19 стагоддзе 1/3 гары при будаўнічых работах уже в часы Расійскай імперіі зрылі. 1/3 замка зрылі. Я чытаў трохі пераказы гэтых інвентароў, і вось таксама такая дэталь, што пры в'язной браме галоўнай да замка находзілася турма, вязніца. Ну так, в галоўнай уваходнай вежы браме, а іх было 2 вежы брамы уваходнай, адна з прыселяння рек Дубравенкі і Дняпра, а другая, якая заходзіла з гандлёвай плошчы. Вось, там яшчэ звон вісеў, яна была шмат'ярусная, спачатку 4-рік, потым 6-8-рік, і таму часам іх назвалі акруглая вежа брама. Там была сапраўды гарадская замкавая турма, бо яшчэ была і гарадская ратуша, якая знаходзілася. І мне прыйшло ў галаву, чаму менавіта в гэтай в'язной вежы эта турма. І вельмі проста тлумачэнне. Эканомія на ахове. Там вежу кругласуткава пільнавала варта. І заадно пільнавала вязняў. Ну так, і тым больш, што на тэрыторыі замка тут былі шэраг гаспадарчых будынкаў. Тут быў млын па вырабу пораху, да, это вось у Міхася Ткачова можете пачытаць. Тут была пекарня, тут былі гаспадарскія будынкі караля, бо это замак каралеўскі, і это был цэнтр каралеўскай эканоміі, это был непрыватны ўласніцкі замак і горад Магілёў. І тут яшчэ было 2 таемных хода, адзін да Дняпра, а другі да ракі Дубравенка. В інвентарах это апісана. Гэты замак быў эфектыўны, для обороны прыстасаваны, магутны. Ці ён сябе апраўдаў, гэты замак? Была таўшчыня... Ливонскую войну не взяли. Вось, значит, быў эфектыўны. Олег, замак будаваўся ў 16 стагоддзі, а горад пачаў ліхаманка абносіцца ліхаманкава гэтымі умацаваннямі ў 17-м. Это была новая эпоха, бастыённая ўжо была, артылерыя. Вот як і горад, вот тут верхні горад умацоўваўся? В першай палове 17 стагоддзя вось тут верхні горад, земляныя валы і сістэма бастіёнаў была. Вот это вал астаўся. Так, застаўся вось гэты вал. Ён в савецкія часы называўся вал Чырвонай зоркі, зараз вал Георгія Каніскага, бо тут недалёка палац Георгія Каніскага в 18 стагоддзі был пабудаваны. Вось, і тут верхні горад знаходзіўся. Верхні горад 1,5 кіламетра па перыметру. І тут было 4 абарончыя вежы брамы. Мураваныя. 4 мураваны, да. Вось тут, дзе ратуша, спуск да Днепра. Тут была мураваная, пабудована в 17 стагоддзі, 3-ярусная алейная вежа брама. Чаму алейная? Тут прадавалі алей, гандлёвая плошча знаходзілася. Это тая брама, дзе быў патаемны арсенал, который выдал русский пушкар, который збег з России, а потым і прадаў генералу Рэпніну гаражану. Была такая гісторыя. І спуск тут да Днепра, і быў квартал кампактнага пражывання магілёўскіх габрэяў. Той часы пісалі жыдоўнік або жыдоўскае школішча, дзе была вядомая сінагога 17 стагоддзя. Вось, также у нас на вуліцы ветреная вежа брама была. Вось, потым была каралеўская вежа брама, таксама муравана, 3-ярусная.
І была з боку рекі Дубравінкі Дубровінская вежа-брама. І у нас захаваўся з тых часоў там яшчэ брамны завулак. И скажи, коли ласка, вот у этой 13-годовой войне 17 стагоддзя, это тут была основная оборона, а? Так, асноўная абарона это вось верхні горад і Магілёўскі замак. А гэтыя умацаванні былі вакол галоўнага пасаду, гандлёва-рамесны пасад. Ну, вось тут вот верхні горад, 1,5 кіламетра па перыметру. Тут гандлёвая плошча і верхні горад. Вось, тут былі асноўныя кляштары, Багаявленскі, Спасскі, была Нефёдаўская вуліца, Няхвёдаўская, да, дзе Войт жыў. Тут был таксама цэлы квартал кляштар езуітаў, касцёл Святого Ксаверія. Это все верхні Я горад. хацеў спытаць, я просто ведаю з інвентароў, тут былі прыпасы заўсёды. Ці адліваліся ў Магілёве ўласныя гарматы? Так, у нас была установа, якая так называлася Людвісарня, да? І там вы ведаеце, адліваліся не толькі гарматы, але і званы. Напрыклад, у Магілёве был звон да рэвалюцыі, самы вялізны Багаявленскім манастырі 320 пудоў, 5 з лішнім тонн. Такія званы і гарматы у нас былі ў Магілёве, і яны развозіліся не толькі для Магілёўскага замка, Магілёўскага умацавання, але для іншых гарадоў таксама. Кажы, калі ласка, ці ёсць які-небудзь шанс, што будзе хаця бы адна з гэтых вежаў адноўлена як музей, як Віцебску, напрыклад? Ёсць некалькі было такіх праектаў, прапаноў аднавіць Дубровінскую або алейную вежу-браму. Бо падмуркі гэтых брамаў захаваліся, якраз-кі Дубровінскай і алейнай. Таму в перспектыве чаму і не, і была прапанова зрабіць іх як аглядныя вежы, бо яны будуць дамінаваць над верхнім горадам і будзе адкрывацца вельмі прыгожая панарама. Олег, акрамя вот этих умацаванняў замка і верхняга горада, практычна хіба ўсе прадмесці Магілёва в 17 стагоддзі былі абнесены валамі бастыёнамі. Так, усе прадмесці былі абнесены земляным валам, якіх было яшчэ 8 брам, і перыметр трэцяй лініі абароны был 5 з лішнім кіламетраў. І да гэтага часу хоць што-небудзь ад тапаніміцы засталося ад гэтага? Так, у нас вось вельмі цікавы брамны завулак захаваўся. Тут была Дубровінская вежа-брама, бо тут рака Дубравенка І гэта ад е брамны завулак? Так, і гэта была брама вельмі цікавая. Туды нельга было заехаць, туды трэба было зайсці, бо был вельмі стромкі схіл. І да нашага часу захавалася назва такая тапанімічная брамны завулак. Так. Гэта была пешаходная брама? Пешаходная брама. Она была муравана, пабудована в 17 стагоддзі, двухпавярховая, і як апісвае Ткачоў, што наверсе была велізарная гармата. Я гляжу надпісы там выкананыя ўсе па-расейску. Я думаю, для рускага чалавека эта назва будзе незразумелая. Брамны переулак. Ну так, калі расійскія турысты прыязджаюць, они пытаюцца, што такое брама, яны не разумеюць, што Іх, гэта відаць, такое. асацыяцыя абрамны переулак. Так, і я тады кажу, што это варата сквазныя. Вот тады яны пачынаюць разумець. Магілёў у асноўным сам пра сябе дбаў, сам клапаціўся пра сваю абарону. У гэтым адзін з сэнсаў самакіравання ў Еўропе. Зразумела, дзяржава таксама дапамагала, давала прывілеі, вызваляла ад падаткаў, часам надоўга, пакуль горад не адродзіцца ад чарговага маскоўскага ці казацкага нападу. Багаты горад меў магчымасць і сродкі паставіць сабе моцны замак. Тое, што ён быў пераважна драўляна-земляны, не пагаршала ягоных баявых вартасцяў, бо, па-першае, дубовыя сцены не саступалі па цвёрдасці цагляным. Па-другое, у 16-17 стагоддзях, калі замак быў найбольш запатрабаваны, абарона ўжо вялася пераважна на насыпных валах і бастыёнах. Дакладна вядома, што Магілёў, акрамя замка, меў прынамсі яшчэ 2 лініі ўмацаванняў вакол старога горада і гэтак званы кругавы вал. А яшчэ маюцца звесткі пра мацаванні задняпроўскага пасада і самога берага Дняпра. Такога і блізка не было ў заходнебеларускіх гарадах побач з мяжой саюзнай Польшы. Расейцы не забыліся пра магілёўскую абарону. Свядома спалілі горад у паўночную вайну, калі нібыта былі саюзнікамі. Пазней, захапіўшы Магілёў у 1772 годзе, мэтанакіравана знішчалі ягоныя ўмацаванні, і пасля 19 стагоддзя ад валоў і равоў практычна нічога не засталося. Масква Магілёву не выбачыла.